Антон, вітаю, віншую з выхадам кнігі, якую вы доўгі час рыхтавалі, «Вядзьмар, які рабіўся ваўком». Вы зараз у Швейцарыі, але ўсё ж змаглі прысутнічаць на прэзентацыі ў Мінску. Якім чынам? Ну вось такім жа чынам, якім я зараз з вами размаўляю, у сэнсе я праз відэочат выходзіў на прэзентацыю. Здаецца, атрымалася няблага. Многія параўноўваюць вашу кнігу з заклятымі скарбамі, якія ўсіх пужалі ў дзяцінстве. А якая мэта кнігі «Вядзьмар, які рабіўся ваўком»? Ну, гэта насамрэч вельмі прыемнае параўнанне. Я думаю, што мэта вельмі падобная, хаця казкі выбраныя крышку інакш. Мэта проста ў тым, каб пазнаёміць чытачоў з крышку шырэйшым і, можа быць, крышку ярчэйшым колам казак, чым тое, што па змоўчанні ўключаецца ў сабранні. Магчыма, сапраўды у выніку атрымоўваецца такі ухіл у бок страшных казак, таму што часта складальнікі іх цураюцца, і дарма, яны вельмі прыгожыя, і, па-мойму, як паказваюць тыя ж заклятыя скарбы, у выніку дзеці іх баяцца, але любяць. Так ўсё ж такі кніга для дзяцей ці для дарослых? Па магчымасці для ўсіх. Скажам, я адначасова стараўся зрабіць, скажам, перачытваючы казкі, я стараўся мець на ўвазе абодва тыпы чытачоў. Старацца, каб там не было рэчаў зусім недарэчных для дзяцей, і з іншага боку не саскокваць у нейкую інтанацыю, якая будзе недарэчы дарослым. Скажам, адначасова не грубіць і не сюсюкаць. Прыблізна, насамрэч, нейкі такі голас і ёсць у арыгінальных запісаў. Арыгінальны, як я разумею, у добрага казачніка маглі адначасова сабрацца слухаць дарослыя і дзеці. Вось я спрабаваў зрабіць такога добрага папяровага казачніка, якога можна чытаць ці там гартаць усей сям'ёй. А не падаюцца ли вам ілюстрацыі Валерыя Славука такімі вельмі недзіцячымі? Прыгожымі, дарослыя вельмі высока іх ацэньваюць, але ж не для дзяцей. Ну, мне цяжка пра гэта меркаваць, таму што я з таго пакалення, якое ўжо ў значнай ступені расло на ілюстрацыях Славука. То бок для мяне Славук – гэта класныя дзіцячыя ілюстрацыі па змоўчанні. У мяне у дзяцінстве былі кнігі, якія ён рабіў, і я іх заўжды любіў, і мне заўжды падабалася. Я не ведаю, наколькі гэта абагульняецца на сённяшніх дзяцей, але мне падабалася ў свой час. У чым аўтэнтычнасць кнігі? Наколькі перапрацоўваліся казкі, сабраныя фалькларыстамі 19-го, пачатку 20-го стагоддзя? Скажем, я стараўся не апрацоўваць занадта моцна, і ў тых выпадках, калі запіс досыць разгорнуты, досыць, скажем, грунтоўны сам па сабе, гэта датычыць, напрыклад, запісаў Александра Гануса, гэта датычыць запісаў Адама Богдановича. Там часам просто цэлыя параграфы вельмі блізка ідуць за тэкстам арыгінальнага запісу. У іншых выпадках, калі арыгінальны расказчык быў трохі сумбурны, даводзілася нешта выраўнаць, але мне здаецца, што ў цэлым, скажем, стыль, голас, мова казак у цэлым падобная да таго, як гэта гучала. Ці ёсць казка, якая вам найбольш падабаецца з усіх тых, якія ўвайшлі ў выданне? Я б сказаў, што ў цэлым гэта зборнік з 30 казак, якія мне вельмі падабаюцца, таму што, безумоўна, агульная маса беларускіх народных казак нашмат большая. Калі выбіраць нешта адно, нават нешта адно трудна выбраць. Магчыма, Гуменнікава дачка. Там ёсць такая казка пра тое, як хлопец, селянін, ажаніўся з дачкою гуменніка, то бок нячысціка, і яна чарадзейная амаль да абсурду. У сэнсе яна амаль уся чытаецца як нешта такое, як каляровы калейдаскоп нейкі
дзіўных сцверджанняў, дзіўных вобразаў. Яна мне гэтым вельмі падабаецца. У яе, можна сказаць, амаль няма сюжэту, гэта проста апісанне чагосьці вельмі дзіўнага. Дзякуй, Антон, яшчэ раз віншую з выхадам кнігі. Пасля гэтай сустрэчы, напэўна, хтосьці накіруецца ў краму, каб набыць яе, бо тыраж не вельмі вялікі.